Зіма даўно пакінула зямлю і дала час на здзяйсненне звычайных вясковых спраў пасля доўгіх халодных часоў. Але ўсё ж вясна не надта спяшаецца ў гэтым годзе заняць сваё адпаведнае месца. У дадзены перыяд часу у вясковай працы адбываецца таксама адмысловая паўза, што дае магчымасць паразважаць, падумаць і зрабіць тую працу, на якую хутка не будзе хапаць нават увагі. Бульба ды іншая расліннасць, што павінна была быць пасаджана, ужо на сваім месцы, а рознага роду пустазелле яшчэ не спрабуе паказаць сваю існую сілу і сутнасць. Таму на полі зараз праца сціхла, але ж гэта ніяк не значыць, што няма чым заняцца і можна проста ляжаць на печы і адпачываць. Дарэчы, пра печ. Зіма выдалася даволі халоднай, і дроў было вытрачана шмат, таму пры першай жа магчымасці патрэбна папоўніць адпаведны запас паліва на наступны сезон. Тым больш, атапленне ніхто і не выключаў. Ноччу тэрмометр да гэтага часу апускаецца ледзь не да нуля, а таму за працу. Вялікай кампаніяй, у добрым рытме і настроі дрывотня хутка напаўняецца дубовымі паленамі. Дадзеная драўніна дае вельмі вялікі жар і доўга трымае патрэбную тэмпературу халоднымі зімовымі вечарамі. У выкарыстанні ідзе ўсё, нават трэскі, што я збіраюся выкарыстаць, каб увечары прыгатаваць ежу на адкрытым полымі. А пілаванне выкарыстаем, каб засыпаць сажанцы маладых дрэў. Гэта адначасова і ўгнаенне, і дадатковы сродак на ўтрыманне вады, што асабліва важна ў спякотныя летнія дні. Аглядаю хату. Першай справай хочу адрамантаваць акно ў верандзе. Пашкоджана яно было даўно, і летась я проста зафіксаваў яго самарэзам, каб спыніць канчатковае разбурэнне. Першая думка – замяніць акно цалкам на новае. Тым больш, у мяне акурат знойдзецца такое ў хляве. Раблю замеры, высуняю новае акно. Даўжыня амаль ідэальная. Нічога, што малюнак шыб розны, але шырыня надта ж адрозніваецца. План А не спрацаваў, таму вяртаюся да акна. Дастаю шыбу, выкручваю стары самарэз, фіксую дошкі і ўсталёўваю некалькі новых. 2 патаенных і 1 фінальны самарэз. Атрымалася даволі моцна і надзейна. Стаўлю шкліну на месца і фіксую цвікамі. Праца зроблена. Далёка ісці не патрэбна. Аглядзеў дах. Шмат дошак, што выглядаюць з-пад шыфера, згнілі і ператварыліся на парахно. Што асабліва важна, ветравая дошка. Яна не толькі ўпрыгожвае выгляд і робіць малюнак дапоўненым, а яшчэ і ахоўвае дах ад ветру, каб той не сарваў ды не вынес шыфер. Ідзем да гары дошак, што складзены на другім баку двара. На жаль, прыгожых абразных дошак амаль не засталося, але штосьці знайсці можна. Праводзім замеры, выдаляем старыя дошкі разам з цвікамі. Паколькі цыркулярнай пілы няма, да патрэбнага памеру сцесваю дошку сякерай. Праз 5 хвілін маем патрэбны памер. Новыя дошкі фіксуем з дапамогай сучасных тэхналогій, шурубавёртам і самарэзамі. Гэта і хутчэй, і эстэтычней, і бяспечней. Галоўнае – трапіць у кроквы. На іншым баку паўтараем працэдуру, а яшчэ зрабілі адразу ветравую дошку і насцёбку. Адной з асноўных частак жыцця ў вёсцы з'яўляецца жывёлагадоўля. Асаблівае месца займаюць свінні. Калі мы гаворым менавіта пра палессе, а гэтыя жывёлы маюць вельмі дрэнную звычку псаваць падлогу ў хлявах. Пасля таго, як жыўнасць была пераселена з хлява ў камфартабельныя камеры маразільніка, патрэбна зрабіць працу па рамонту. Перш-наперш патрэбна ачысціць хлеў ад натуральных угнаенняў. Затым патрэбна ацаніць, наколькі ўсё дрэнна. У цэлым, змяняць усе дошкі не мае патрэбы. Толькі адзін кут надта ж моцна быў пашкоджаны. Выдзіраем кавалкі пашкоджаных досак і цвікі, на якіх яны трымаліся. Замяраем патрэбныя памеры, пілім і рыхтуем заплаткі. Фіксуем цвікамі на свае месцы.
Яшчэ на адзін сезон хопіць. Вяртаюся да хаты. Яна абшыта з усіх бакоў прыгожымі драўлянымі дошкамі, вагонкай. Месцамі, з-за ўплыву сонца і вільгаці, яны былі дэфармаваныя, а дзесьці і ўвогуле адарваліся ад сцяны. Бяру малаток, цвікі і дадаткова фіксую іх да сцен. Хата не фарбавалася ўжо гадоў 20. Сонейка і дажджы зрабілі сваю справу, і сцены маюць вельмі ж састарэлы выгляд. Магчыма, менавіта ў гэтым сезоне прыйшоў час гэта выправіць. Гэта была ініцыятыва маёй каханай, і я з гэтым згадзіўся. Едзем па крамах. Нам патрэбна фарба, якая ўстойліва перад націскам навакольнага асяроддзя. Дадаткова набываем новых пэндзлікаў і растваральнік. Перш-наперш патрэбна выдаліць кавалкі старой фарбы, бруд, смецце ды іншыя перашкоды, што не дадуць фарбе нармальна зафіксавацца на драўніне. Акуратна, плаўна і прыгожа замалёўваюцца спачатку аконныя рамы, а затым і сцены. З паганскіх часоў існавала шмат магічных рытуалаў, каб вызваць дождж і атрымаць палёгку ў працы, а таксама насыціць зямлю вільгаццю. З прыходам на нашыя землі хрысціянства вернікі кожную вясну ўзносяць малітвы да нябёсаў дзеля добрага ўраджаю. Дадаткова выконваліся адмысловыя рытуалы ды звычаі, што засталіся з тых далёкіх дзён. У наш час для атрымання доўгачаканага адказу дастаткова памыць аўто ці пафарбаваць штосьці на вуліцы. Так атрымалася і ў нашым выпадку. Неба зацягнула на доўгія тыдні, а таму праца па фарбаванні пераносіцца на невядомы час. Таму мы вырашылі пераключыцца на іншую працу. Вясна нясе за сабою і новыя жыцці, а менавіта маладых птушанят ды качанят. Адны ўжо ўбачылі свет, іншыя толькі чакаюць, а таму пабудуем ім адпаведнае жытло. Для такой справы не патрэбна шукаць добрыя шліфаваныя дошкі. Выкарыстаем розныя абрэзкі. Але крыху спатрэбіцца якасны матэрыял. З дошак 50 ды 40 мм робім каркас, раму і вертыкальныя стойкі, а з 20 мм усё астатняе. Наразаем патрэбных памераў часткі і хаваемся ў дрывотню, дзе праводзім зборку. Пасля паўгадзіны працы дождж сціх і можна выйсці на вуліцу. Зверху каркас зацягваем 20-й дошкай. Відавочна, вышыня пярэдніх стоек на 5 см вышэй за заднія. Такім чынам, дах будзе пад кутом і дажджавая вада будзе сцякаць ззаду ад уваходу. Шчапляем заднія і пярэднія стойкі страпіламі даху. Цяпер можна абшыць і бакавыя сценкі. Праз 20 хвілін амаль усё гатова. У якасці дзвярэй выкарыстоўваем старую шыбу з вакна. Трыху скібелі з разлікам рэсурсу інструмента. У шурубавёрсце сеў акумулятар, таму і гэтая праца адкладваецца на наступны дзень. Але, нягледзячы на тое, што зрабілі не ўсё, выкананай працай мы засталіся задаволеныя. Яшчэ будзе час дарабіць астатніе. Дзякуй за прагляд. Спадзяюся, вам спадабалася. Пішыце ў каментах, ці цікавы вам такі кантэнт і дадзеная рубрыка. Будзем удзячныя за вашыя водгукі. Падпішыцеся, калі вы тут упершыню, і падзяліцеся відэа з сябрамі. Дзякуй вам за ўсё і убачымся!